Пахвалёны Езус Христус і святы Юзеф, яго апякун на зямлі, а таксама ўсе анёлы, прысутныя ў небе. Вітаю цябе, узлюблены мой святы Юзефе. Сёння я сустракаю цябе у горадзе Таледа, у Іспаніі. Захапленнем напаўняе мяне твая асоба, намаляваная ў 1597 годзе вядомым мастаком Эль Грэка. На гэтым палатне бачу цябе, святы Юзефе, як высокага, худога мужчыну, апранутага ў блакітную вопратку і жоўтую накідку. У сваёй руцэ, святы Юзефе, трымаеш кій. Галава твая трошкі пахіленая ў бок, а сумны твой узрок скіраваны на зямлю. Блізка цябе, пры тваім боку, знаходзіцца Езус. Параўнанні з табой ён вельмі нізкі і маленькі. Христус, апрануты ў чырвоную вопратку, туліцца да цябе, святы Юзефе, і працягвае да цябе свае маленькія ручкі. У адказ ты, святы Юзефе, прытуляеш да сябе сына сваёй вялікай далоняй з любоўю і вельмі далікатна. Над вашымі галовамі адбываецца танец, які выконваюць анёлы. Яны вельмі радасныя і задаволеныя. Лятаюць над вамі, адначасова кідаючы вянкі і кветкі ў бок таты і яго сына, святога Юзефа і Езуса. Усё гэта адбываецца на фоне прыгожай панарамы горада Таледа, на якой пабачыць можна катэдру, замак і мост. Святы Юзефе, абраннік Багародзіцы, маліся за нас.